Доброй пятницы, сябры! З вами проект «Пару пытанняў» Палаца культуры горада Маладзечна. І мы працягваем удзельнічаць у рэспубліканскай акцыі «Кожная пятніца роднае сваё». Сёння мы вырашылі даведацца у тых, хто будзе гуляць па вуліцам нашага горада, нармальна гэта альбо сорамна. Итак, норм або стром, нармальна гэта альбо сорамна. Размаўляць на трасянцы кожны дзень. Норм. Добра. Не ведаць ніводнага слова па-беларуску. Стрём. Добра. Есці дранікі з мясам кожны сняданак. Норм. Это база. Крытыкаваць беларускую кухню. Стрём. Так не робіць. Кідаць смецце міма сметніцы. Стрём. Ганарыцца тым, што Беларусь самая чыстая краіна ў Еўропе. Норм. Слухаць беларускую поп-музыку. Норм. Добра, і яшчэ одно пытанне. Перажываць, што вас не павіншавалі з дажынкамі. Стром Перажываць, так. І не ведаць песню «Цячэ вада ў ярок». Стром.